Хвала Єсусу Христу! Сердечно вітаю всіх вас, поважані сестри і брати, з надходячим великим святом Громниці. Перед нами 2 лютого маємо 40-й день охерування дитятки Єсуса в святині Єрусалимській. А в наших православних братов і сестер означається 15 лютого встречання. У Біблії читаємо, всі першородні живі істоти, люди і живьоли, так само перші плоди урожаю належали Богу Ягве, який загадав зробити це Мойсею. Читаємо в книзі Заходу, 13 розділ. Тому чоловік повинен був принести ахвяру Всевишньому свого першинця. Першинець став святим, відділеним від грешного світу. Святий Лука використовує греческий термін «хагіон» – «святий». Такий закон мав глибоке виховавче значення. Тільки чоловік, супрацовник Творці, якому по справедливости належить лепшее. Больше за тое, это отделило израильтян от поганского свету, в яким детей приносили в ахвяру богам, Молоху. Сцена, в якой ангел Господній не дає Аврааму принести в ахвяру своего першинца Ісаака, подаючи агнца, ягнеця, має глибоке значення. Закон обов'язував батьків першородних синів новонародженого принести замінну ахвяру або грошову суму в якості викупу. Поводле старозаповітного закону на 40-й день після народження хлопчика батьки повинні були принести дитя в храм, що і зробили Божа Мать і святий Йосиф. Тут бачимо зустрічу старого заповіту з новим предказанням Месією. Свято усталювано пам'ять об зустрічі, стречання немовляті Ісуса Христа, носьбіта нового заповіту з представниками старого заповіту, старцем Симеоном і Ханною пророчицею. Послухаємо слови Святого Писання. Був в Єрусалимі чоловік, ім'я якого Симеон. Чоловік цей праведний і побожний, чекав утішення Ізраїля, і Дух Святий спочивав на їм. Було йому предказано Духом Святим, що він не зазнає смерті, покуль не побачить Месію. Прийшов він натхнений Духом у святиню, а коли батьки принесли дитя Єсуса, каб учинити їм поводле звичаю закону, він узяв його на руки, благословив Бога і сказав: «Тепер відпускає слугу Твоєго Володару, поводле слова Твоєго в спокої, бо в очі моє убачили збавлення Твоє». Так само пророчиця Ганна, дочка Фануїла з роду Асера. Вона була у вельми старому зрості, прожила з мужем від дівоцтва свого 7 років. Вдова 84 років, яка не відходила від святині, постами і молитвами, служачи Богу в день і вночі. Вона так само прийшла в той самий час і славила Бога, і казала про Його всім, хто чекав визволення Єрусалима. Свята Громниць зустріча со Збавцем, світлом світу. Чуємо, Єсус Христос в Євангелії святого Яна, 8 розділі, каже: «Я світло світу, хто йде за мною, той не буде ходити у темрі, але буде мати світло життя». Духовное очищение, чистое сумление – это светло, духовное светло нашей христианской дороги.
Адным з найстаражытнейшых святаў у касцёле з'яўляецца менавіта свята ахвяравання Езуса в святыні. Адзначаецца 6 стагоддзя. Вёў святы папа Гелазій I. Паводле падання, гэтая падзея суправаджалася хрэсным ходам з запаленымі грамнічнымі свечкамі. Гэтая працэсія напамін пра велікодную працэсію са свечкамі. Полымя свечак стала сімвалам Хрыста, а Маці Божая уяўлялася той, якая прынесла на зямлю гэтае боскае святло. Грамнічная свечка надзвычай важная і сур'ёзная свечка, саступаючы толькі пасхальнай. Падумайце, грамнічная. В душы Марыі заўсёды гарэла святло веры, надзеі і любові. Апошнім святам, завяршэннем каляднага перыяду, з'яўляецца менавіта свята ахвяравання Езуса Хрыста ў святыні 40-го дня, якое адзначаецца 2 лютага. Яго таксама называюць святам ачышчэння Найсвяцейшай Панны Марыі, а на захадзе святам свечкі. В храмах перастаюць спяваць калядкі, прыбіраюць ужо яслі, якія прыгожваюць храмы, навагоднія елачкі, ялінкі, адвентавыя вянкі прыбіраюць па дамах. Вернікі запальваюць пасвенчаныя ў касцёлах цэлыя рады свечак і разносяць іх па дамам. Розныя свечкі, як бачыце, важковыя і такія свечкі. І менавіта Христос, святло свету, сярод людзей і ідзе ў Слове Божым да ўсіх людзей усяго свету. Ідзе Христос да язычнікаў. Сімволікай святла гэта звязана са словам старца Сімеона. Сказана о Марыі святому Юзапу, трымаючы дзіцятка Езус на свае рукі. Святло для асвятлення язычнікаў. Богородица ахвяруе, прыносіць Езуса ў святыню. Гэта вялікі знак на зямлі. Бо дзе мы сустракаемся з Езусам? В святыні. Тайная вячэра, святыя сакраманты, Біблія, Слово Божае, Езус у святыні. Езус кажа: «Я буду з вами во все дні до скончання веку». Матфея 28 раздел. «Ты, Пётр, скала, і на гэтай скале я побудую мой касцёл, і брамы пекельныя яго не перамогуць». Матфея 16 раздел. Вось вам сталае стрэчанне. Христос заўсёды сярод нас, в наших святынях, церквах і касцёлах. Грамнічнымі свечкамі карыстаюцца як засцярогай пры прыняцці нованароджанага дзіцяці, вясельных і пахавальных абрадах, спальванне свечак в часе малітвы, калі цяжкая хвароба, ахоўвае ад навальніцы і маланак. Беларусы, у нас традыцыя запальваць грамнічныя свечкі на дзяды, каляды, вадохрышча, купалле, Вялікдзень, радаўніца. Таму заўсёды, калі мы асвячаем новыя свечкі, тыя мінулых гадоў мы спакойна можам занесці на могілку тыя ці іншыя дні, паставіць, і няхай яны спальваюцца на хвалу Божую і памяці нашых дарагіх памерлых. Таксама, шаноўныя, грамніцы не толькі ад фізічнага грому і бедстваў, але і ад напасцяў злога духа, які робіць заколот, громіць, рушыць наш спакой в сэрцах, сем'ях і між народамі.
Грамнічныя свечкі рыхтавалі самастойна. Воск для грамніц збіралі загадзя, выраблялі ў іх апошнюю перад святам суботу. Свецкія грамніцы вылучаліся сярод іншых сваім незвычайнымі памерамі. Сапраўды вялікая грамнічная свечка. Грамніцы асвячаюцца адзін раз в літургічным годзе, таму яны і важныя. Малітва над імі. І таксама грамнічныя свечкі часта ладкоўваюць каля абразоў, побач з вербачкамі мінулага года, бо гэта менавіта як ідём за Христом в вербную нядзелю пальмовую, за святлом свету, і менавіта грамніца ідём з Багародзіцай, яе апекаю. Грамніцы абвязвалі кудзеляй лёну, упрыгожвалі галінкай мірта. Вось бачым. Лапкі лёну заставаліся пасля падрыхтоўкі лёну да прадзення, а пазней і пасля ткацтва палатна на кроснах пакідалі гэтыя кудзеляныя лёны. Па сутнасці, гэта сімвал будучага адзення – лён, якое шылі самі жанчыны. Льняныя кашулі, штаны, спадніцы, ручніковае палатно і іншае. Такім чынам, кудзеля, прысвечаная грамніцы, з'яўляецца нібы антрапалагічным напамінам аб аграрнасці сельскай культуры, а в духовным, шановныя разуменні, вераю і добрымі ўчынкамі на працягу ўсяго хрысціянскага жыцця, каб чалавек мог саткаць сабе духовную вопратку, каб увайсці ў валадарства нябеснае. Бо ведаем з аднаго прыкладу, як гаспадар прыйшоў і ўбачыў госця не ў вясельнай вопратцы. А ты як сюды патрапіў? Выдалілі яго. Нездарма, недарэмна чалавек або надарэмна пражывае жыццё, як гаворыцца ў народзе, калі на працягу ўсяго зямнога жыцця не змог зарабіць сабе на кашулю. Таксама пражываем усё жыццё і малітвамі, вераю, добрымі ўчынкамі, не можам зарабіць сабе на духовную вопратку збаўлення для душы. Свята ахвяравання Пана Касцёл таксама адзначае сусветны дзень кансекраванага жыцця манахаў і манашак. Гэты дзень быў устаноўлены папам святым Янам Паўлам II в 1997 годзе. Папа Францішак абвясціў 2015 год годам кансекраванага жыцця. Мы адзначалі. Так што 2 лютага у парафіях, дзе служаць манахі, манашкі, не забудзьце павіншаваць іх з гэтым велічным святам. Свята грамніц, ачышчэння Найсвятейшай Панны Марыі, стала прыкладам і благаславенствам для маці, якія нарадзілі дзіця. Яны ідуць у касцёл, каб атрымаць благаславенства касцёла для маці і дзіцяці. Падзяка Богу за шчаслівыя роды. Маці спавядаецца, прымае святую камунію, моліцца. Для хрысціянскіх маці, якія носяць пад сэрцам зачатае дзіцё, існуе таксама абавязак перад нараджэннем дзіцяці прыйсці ў касцёл і атрымаць благаслаўленне на шчаслівыя роды, паспавядацца, прыняць святую камунію прычасце, маліцца. Свята Маці Божай грамнічнай свечкі займае асаблівае месца і ў народнай культуры. Ставячы свечку да алтара,
верник показывает Богу свою покору, покаяние і павагу до Всевишнього. Вось, якая повинна нас об'єдновувати духовність, коли ми несем свечку поставить на подсвечник перед Божьим алтаром. Покора, покаяние і повага. Вера. Перший раз затрымліваем запаленную свечку на хресте святым. Святло веры в нашей душе. Другий раз першая святая коммуния. Христос святло в святой коммунии приходит до наших серцев, душ. Подчас шлюбу святло свечки уже для всей семьи. Каб Христос святло нашей души, каб вся семья йшла за Христом Словом Божим. Гробниця давалася в руки помираючому. В народі її ще називають допоможною. Каб душа бачила, куди йти. Душа. Бо очі, може, вже заплющені. Але особа тримає цю свічку помираюча. Тут паралель з життя Симеона, який жив аж до той пори, покуль не зустрів Збавителя. Святло. Отпусти свого слугу, бо мої очі бачили твоє збавлення. Полымя свечки громничной ніби протяг подиху чоловіка для брами вічності. Це і свідчення його вірного служення Богу. В эту тяжкую хвилину чоловік становиться спокійнішим. Його серце наповнено довіром до Матері Божої, яка стоїть коло його ложка, готовая со світлом свічки в руце провести свого вірного вшанувальника праз браму смерті. Так що в ті хвилини там зовсім нема, так як ми щоденно, ну так, освятим свічечку, нехай лежить. Ні. І ми будемо переживати ті хвилини, переступити порог вічності. Коли наші фізичні очі будуть заплющені, а очі душі відкриються на вічність. Громничная свечка символизует непохисную веру старца Симеона. Як Симеон, кожний християнин повинен сподіватися на волю Божию, не сумніватися в обіцяннях Господа, не сумніватися, як Симеон, який дочекався. Свечка з'являється одним з символів медицини. Врач, який присвячає себе для пацієнтів, існує латинська примовка, нередко зустрічаємо в геральдичних знаках со свічкою. Aliis inserviendo consumor. Служачи іншим, розтачаю себе. Свіча. Духовне розважання. Як переконалися, поважані сестри і брати, громничная свечка – надзвичай важная і серйозна свечка. Можна сказати, свечка для спецзаданняў. Сёння нешта забытае свята ачышчэння. Святло свечки, якой докранаецца твайго і майго сэрца душы, а ці ты, чалавеча, не патрабуеш ачышчэння? З твайго сквернослов'я, дрэнных паводзінаў, бязвер'я. Часы змяніліся, як і некаторыя прагнозы, якія навіслі над нашымі галовамі, але слабасці людскія, увы, ідуць за нами. Вера в цудадзейную моц святла
мела добрий бок, скероўвала ўвагу на духоўныя рэчы, нагадвала нам пра нашу залежнасць ад стварыцеля, які на ўсё глядзіць. Гэта таксама быў выразны знак, бачны сімвал апекі Божай Маці над намі. Навальніцы, землятрусы, наводненні не сталі меншымі, наадварот. Як і удары пякельныя на касцёл і царкву, не стаміліся. Сёння можа быць добрый час, каб нанова адкрыць для сябе сэнс свечкі, ачысціўшыся ад ілжывых ідэй і ўбачыць у ім знак Христовага святла, сумлення, правільнага сумлення, на базе Слова Божага, які нам ўсё яшчэ патрэбны. Цяпер, магчыма, больш, чым раней, паколькі мы так упэўненыя ў сябе і в сабе. Мы все можем. Наша самадастатковасць, каб не загубіла нас і самаўпэўненасць. Я ўсё маю, мне няма чаго прасіць у Бога. Так, а падзякаваць Богу за тое, што маеш. За здароўе, здольнасці, гады жыцця, хлеб на стале, дастатак. У Христовым святле мы молімся перад сном, просячы добрага Бога. Сцеражы нас, Господі, калі мы чуваем, абарані нас, калі мы спім, каб мы чувалі з Христом і спачывалі ў спакоі. А потым, робячы на сваім целе знак крыжа, просім аб благословленні. Няхай всемагутны Бог, Айцец і Сын і Святы Дух дасць нам спакойную ноч і шчаслівую смерць. Невыпадкова грамніцу калісьці вешалі на сцяне над ложкам, часта побач з велікоднай пальмай. Вунь, якія прыгожыя каласкі такіх вербачак. Сімвалам перамогі Ісуса Христа над цемрай смерці. В грамнічнай урачыстасці разважаем пра смерць і ўваскрэсенне, дзе найважнейшыя падзеі, якія нас, увы, чакаюць. Неадваротна. Няхай гэта будзе шчаслівая смерць, не в роспачы, а з надзеяй на ўваскрасенне, бо толькі тады смерць можа быць шчаслівай. Алелюя! Доўгая і пакутлівая агонія можа стаць апошнім вялікім выпрабаваннем веры. Мудрый чалавек просіць Бога: дазволь мне не ўпасці ў роспач і не пачаць праклінаць сябе, іншых людзей або Цябе, Господі. Хай будзе ціхая ноч. Свечка з'яўляецца хатняй свечкай. Лічыцца, што яна засцерагае дом ад няшчасцяў, але ў той жа час гэта вельмі асабістая свечка. Суправаджальныя малітвы аб добрай смерці, а такія малітвы заўсёды вельмі асабістыя, прыватныя, нагадваюць нам, што чалавечае жыццё гэта пастаяннае гарэнне. Гледзячы на сваю грамнічную свечку, што вісіць каля абраза, я магу задаць сабе надзвычай
важне питання. За якія справи я готовий спалювати себе? Чи моє згорання дає світло? Чи освятляю я своє життя і життя ближніх світлом Христа, яке ношу в себе, чи я просто копчу замість полемнеть? Заохочую всіх нас знайти сьогодні свої свічки, не тільки бачні, грамничні, але ті свічки, полемніючі живою вірою в серць і душах наших. Вернуть їх на годне місце в наших домах, традиції, доброго слова, віри, пробачення, терпеливості. І старатися на кожний день жити в Божому світлі. І однойче ми знайдемо це світло на небі, як говориться в молитві благословення свічки грамничної. Послухайте, ця молитва буде гучати в храмах 2 лютого. Боже, світло правдиве, криниця вічного світла, просвітли запаленими свічками серце вірників, які зібралися в цьому храмі, каб однойче убачили вони зяння Твоєї слави. Старцу Симеону принесли Бога младенца не ангели, а люди. Найсвятейшая Панна Мария и святый Иосиф. Это отбылося 2000 год тому назад. И теперь кожная встреча с Богом отбывается это не праз ангелов, не праз чуды, а праз людей, спокойно, праз доброе слово, послугу, терпеливость, покору, молитву. И так мы стали учнями Иисуса Христа. Вера передается с сердца сердцу. Мы христиане. Со святом вас, дорогие люди, сестры и браты. Примите Божие благословение именовито грамничною свечкою так само. Благословение Бога Всемогутнього, Отця і Сина, і Духа Святого, нехай сидє на вас і застанеться назавсьоди. Амен.